стал третий этап чемпионата света по водномоторному спорту в классе скутеров «Формула Гран-при» на Чижовском водосховище. С 1981 года проводятся гэтыя самые престижные спаборніцтвы у водномоторном спорте, и вось упершыню лепшие гонщики из Великобритании, Италии, Швеции, ФРГ, Соединенных Штатов стартовали у нашей краине. Упершыню таксама у чемпионате света «Формула Гран-при» принял удел советский спортсмен, 13-разовый чемпион СССР, ленинградец Алексей Ишутин, его лодка номер 41. Ён, дарэчы, двухразовый чемпион свету у гонках на скутерах, правда, классом ніжэй. Што да формулы Гран-при, гэта самы моцны клас лодак. Магутнасць рухавіка, яго вырабляюць у США, каля 320 конскіх сіл. Хуткасць скутера на прямых участках дасягае і нават перавышае 250 км у гадзіну. Не кожны, нават вопытны гоншчык, можа справіцца з кіраваннем такога скутера. Зрэшты, гэта пацвердзілі і нашы спаборніцтвы. Толькі палавіна ўдзельнікаў здолела завяршыць гонку. І вельмі прыемна, што сярод іх і дэбютант формулы Алексей Ишутин. 8-е месца, што ён заняў, дае яму права прадоўжыць спаборніцтвы, выступіць на наступных этапах чэмпіянату свету. Што да пераможцы, ім стаў у адсутнасць чэмпіёна свету мінулага года, амерыканца Крыса Буша, англічанін Стіў Кертон, лодка нумар 5. І ўвогуле гоншчыкі з Великабрытаніі не пакінулі ніякіх шансаў сваім сапернікам. У тройцы прызёраў таксама суайчыннікі Кертона.